Ей. Ей. Хола. Вітаю, Макдрайв. Чого пожадаєте? Ну, поїсти там. А увогуле громадянство було б неблаго. Мені подобається ваш акцент. Ви откуль? А навошта вам гэта увогуле? Я думаю, ви з Паўднёвай Америці, судячи по вашому акценту. Я вам увогуле про гэта нічога не казаў. А можна і не казаць. Я бачу гэта по вашим брыдкім вусам. Прабачце? Вы будете заказывать? Так. Слухаю уважліва. Так, мне двойный чизбургер з бульбой і кока-колу туди. Один тако, гуакамоле і кокосовая вода. Что-нибудь яшчэ? Я не гэта казаў. Я хацеў двойны чизбургер. Я так і сказав. Не, вы сказали тако і гуакамоле. О, сэр, напевно, ви мене благо почули. Такое буває тут. Ми не маємо тако і гуакамоле. У нас стандартна бургерна. У нас тільки бургери. Так, ай, пофіг. Что-нибудь яшчэ? Так, мне яшчэ маленькую порцию чикен наггетсов. Маленькая чикен фахіта, добре? Не, я сказал чикен наггетс, не чикен факіта. Так, я чув. Так, что отбывается? Магчыма, просто моўныя бар'еры, сэр. Нічога страшного. Маўны? Вы на что намекаете? Сэр, там адкуль вы родам, хутчэй за ўсё такога няма, але у нас гэта завецца Макдрайв. Вельмі клёвая амерыканская фішка. Вы робіце заказ тут, потым прыязджаеце крыху наперад і забіраеце сваю ежу ў іншага акна. Гэта ж круто. Вы тлумачыце гэта мне? Як зручна, правда? Чувак, я просто хочу бургер, наггетсов і пахучай адсюль зваліць. Тако і фахіта ўжо гатуюцца. Чувак, бургер і наггетсы, што ж за херня? Ты мяне дрэчыш, таму што мексіканец? Сэр, я не зусім разумею, у чым вы мяне абвінавачваеце. Ну тут одно з двох. Ці ты зусім глухі, ці ты з воршы прыехаў. А яшчэ ты расіст. Сэр, вы памыляецеся, я просто раблю сваю працу. Твоя праца гэта быць глухой сракай? Не зусім так. Як ты ўвогуле пераблытаў слово бургер з тако? Там жа нічога, ну, як, яны ж зусім розныя. Сэр, калі ласка, супакойцеся. Яны ж не падобныя адзін на аднаго. Як іх можна пераблытаць? Сэр, за вами яшчэ чарга. У мяне таксама ёсць справы. Якія? Атрымаць грын-картку? Што ты сказаў? Плаціць будзеце карткай? Там было нешта пра грын-картку. Сэр, я бы такога ніколі не сказаў, гэта ўжо занадта. Маці Дзева Марыя, наяўнымі. З вас 2,5 песа. Што? Я кажу $2.50. Ты толькі што сказаў песа. Не, я такога не казаў. Адкуль у мяне песа? Я даўно жыву ў Амерыцы, я не планую з'язджаць. Хто ведае, можа з'едзеце нарэшце. Прабачце? З якой сумы рэшту? Так, я не буду нічога замаўляць, я лепш далей паеду, лухта нейкая. Окей, заязджайце да нас яшчэ. Не будзем рады вас бачыць. Праз 5 хвілін. Бургер Кинг, з чаго пажадаеце? Чизбургер і бульба, калі ласка. Один тако і один фахіта. Усё слушна? Трэба з'язджаць.